Добрый вечер, шановные телеглядачи. Мы рады зноў сустрэцца з вами у телекавярні «Вечерний Витязь». Всем тоже говорю добрый вечер и тебя приветствую. Вітаю. Сегодня мы зноў будем поглубляться у историю и непосредственно Витебска, але так, ну не зусім уже глубокая старожитность, але прикладно 14-15 стагоддзе. Ну, сегодняшняя наша дата, это кажется, что было настолько давно, что как будто бы об этом уже, наверное, не сохранилось никаких свидетельств, доказательств, ну, воспоминаний уж точно. Но на самом деле, каждый раз, когда мы задаемся какими-то вопросами, ответы в первую очередь ищем в истории, потому что, как показывает жизнь, уже все когда-то случалось, но сегодня будет по-настоящему, наверное, такой сценарий, может быть, даже такого белорусского сериала. Санта-Барбара. Ну, может, белорусская Санта-Барбара 14-15 стагоддзя. Браты, воины, жанчыны, усё адразу. Дети. Ну вот, курсы по истории будем начинать. Действительно, поговорим о Витебском княжестве того периода, и будет очень интересно. А распавядзе нам сёння гэтыя цікавыя гісторыі кандыдат гістарычных навук, дацэнт Дзяніс Юрчак. Добрый вечер. Добрый вечер. Сёння нас не шмат у студыі, але шмат будзе персоналей, пра якія мы будзем сёння размаўляць. Іх будзе шмат, і таму варта на іх акцэнтаваць І нас увагу. на сёння хопіць. З чаго пачнем? Ну, я так разумею, сёння не зусім з глыбокай старажытнасці, пойдзе сёння размова пра, я так разумею, больш пра дзяцей Альгерда. Ну, хацелася б якраз акцэнтаваць увагу на дзяцей Альгерда і на... Іх было шмат просто тут. І на тую сітуацыю, якая склалася з Віцебскам. Непасрэдна тыя дзеці і тыя яго родзічы, якія маюць прамое дачыненне да горада, таму што мы ўсё ж такі акцэнтуем увагу непасрэдна на Віцебск. Наконт таго, хто стаў князем Віцебскім і хто кіраваў пасля Альгерда. Зразумела, калі Альгерд стаў вялікім князем, узнікае пытанне, ці заставаўся ён князем Віцебскім. Большасць сучасных гісторыкаў схіляецца да таго, што ўсё ж такі віцебскае княжанне, як яго радавое ўладанне, як і крэўскае княжанне, як і крэўскі ўдзел, яны засталіся непасрэдна за вялікім князем, нават пасля таго, як ён стаў вялікім князем літоўскім. Таму смела можна казаць, што ён кіраваў да 1377 года, да моманту сваёй смерці. Але з гэтым не ўсе згодныя, що, напрыклад, Сапунов не прыгадваў, а выказваў такую здагадку, што віцебскім князем у момант, калі Альгерд стаў вялікім князем літоўскім, мог стаць яго старэйшы сын ад першага шлюбу Андрэй Полацкі. Таму гэта версія агучана, яна, ў прынцыпе, транслюецца, яна сустракаецца ў асобных крыніцах, не крыніцах дакладней, у асобных артыкулах, якія прысвечаны. Крыніцы якраз не вельмі пацвярджаюць гэтую версію, але тым не менш. Праўда, тады і за Андрэем вельмі шмат уладання, дзе ён толькі не кіраваў. Але той жа Пскоў таксама. Пскоў, Полацк, яго панасіла па рэгіёнах, але тым не менш гэта значная і выбітная асоба, якая нарадзілася ў Віцебску і якая, ў прынцыпе, мае дачыненне да гісторыі горада адназначна. Больш таго, гэта знакавая палітычная фігура таго часу. Але ўсё ж такі больш увагі варта звярнуць не на Андрэя, не на старэйшага сына ад першага шлюба, а на старэйшага сына ад другога шлюба, таму што Ягайла мае большее дачыненне да горада, а больш таго, спачатку ўсё ж такі знакавую ролю ў палітычным жыцці Вялікага княства Літоўскага і ў жыцці Віцебска адыгрывала яго маці, Ульяна Цвярская. Менавіта гэта другая жонка Альгерда. Другая жонка Альгерда, тая самая жонка, з якой звязаны ўзвядзенне каменных замкаў у горадзе Віцебску, з якой звязаны з'яўленне Святадухава жаночага манастыра у Віцебску на месцы, які раней знаходзіўся на месцы сучаснага аблвыканкама, будынку аблвыканкама, на вось гэтай Духаўской гары. І гэта жанчына, якая пасля смерці мужа аказалася даволі ўплывовай, і больш таго, фактычна Віцебск стаў, як кажуць, яе удоўем удзелам. Па сутнасці, горад дастаўся ёй, і, верагодна, якраз яна вызначыла ролю свайго старэйшага сына, таму што калі Ягайла становіцца вялікім князем літоўскім, гэта была пазіцыя, верагодна, нават не столькі самого Альгерда, хаця гэта сын любімы быццам бы, але зразумела, што пазіцыя маці, асабліва ў той час, і калі князя ўжо было за шмат гадоў, яна, магчыма, якраз
пазіцыя жонкі на той момант адносна Альгерда, яна магла быць і вырашальнай. Чаму вось гэтая барацьба міжусобная пачынаецца за вялікае княства літоўскае, таму што калі Ягайла раптоўна становіцца вялікім князем літоўскім, но новым кіраўніком вялікай дзяржавы, гэта адразу выклікала незадавальненне іншых прэтэндэнтаў. А зразумела, што пасля 1377 года прэтэндэнтаў хапала і старэйшы сын ад першага шлюбу, той самы Андрэй Полацкі, і родны брат Альгерда, князь Кейстут, які па сутнасці доўгі час з'яўляўся суправіцелем Альгерда. Таму нездарма гісторыкі пішуць пра так званы дуумвірат, калі фактычна намінальна кіраўніком быў адзін вялікі князь Альгерд, але фактычна дзяржава была падзелена на сферу ўплыву, дакладней, знешняя палітыка дзяржавы на сферу ўплыву. Альгерд адказваў за паўднёвы і ўсходні накірунак, а Кейстут, адпаведна, адказваў за заходні накірунак, у першую чаргу, за ўзаемадзеянне з крыжакамі. Там ён вельмі своеасабліва ўзаемадзейнічаў. Зразумела, у асноўным гэта якраз было амаль бесперапыннае супрацьстаянне, прычым сам Кейстут вылучаецца тым, што ён тройчы быў у палоне ў крыжак. І самае смешнае, што ён тройчы адтуль умудрыўся збегчы. Гэта ўжо тэндэнцыя. Ці дапамаглі? Як паказвае практыка, не ўсё так проста. Мы зараз да адных уцёкаў звернемся, там вельмі шмат пытанняў узнікае. Слушайте, ну когда мы говорим о вот этой вот, давайте так, борьбе за власть, да, ведь, ну, существовали там четкие правила, да, переходит власть к кому? К старшему сыну? Или проблема в том, что этих четких правил не существовало? Класічна, ўсё ж такі, асабліва ў часы старажытнай Русі, былі дакладна вызначаны механизмы передачи. Механізм перадачы ўлады, але паступова, з улікам таго, што ўлада трансфармуецца, ўсё большую ролю пачынае адыгрываць воля апошняга ўладара, ну і, канешне, пазіцыя яго абкружэння. Тыя, хто трымаў уладу ў далейшым. Таму што, зразумела, не проста так Альгерд сказаў, былі тыя, хто гатовы быў рэалізаваць гэта на практыцы. Чаму Ягайла змог стаць вялікім князем, але ў яго не ўсё так проста атрымалася. Дзеля таго, каб замацаваць сваю ўладу, яму прыйшлося змагацца з дзядзькай, змагацца з Кейстутам. Больш таго, яму прыйшлося заручыцца падтрымкай, каго толькі ён не паклікаў свае саюзнікі. Там былі і крыжакі, там былі і татары. Нездарма бітва, Кулікоўская бітва, славутая Кулікоўская бітва, Ягайла выступаў саюзнікам Мамая. Праўда, вельмі своеасаблівым саюзнікам. Ён ішоў выконваць свае саюзніцкія абавязкі, але ёсць розныя версіі. Быццам бы ён не паспеў на Кулікоўскую бітву. Таму, ну, фактычна, вялікія, дакладней, прадстаўнікі роду Гедымінавіча ўдзельнічалі ў гэтай бітве. Нават не проста Гедымінавіча, тут Альгердавіча ўдзельнічалі з двух бакоў. З аднаго боку гэта быў Андрэй Полацкі і яшчэ Дзімітрый, які не проста ўдзельнічалі, але кіравалі яшчэ значнымі ваеннымі падраздзяленнямі войску Змітрая Данскога. З другога боку саюзнікам Мамая выступае Ягайла, які спяшаўся на дапамогу. Но пытанне, як спяшаўся? Ці ён проста не паспеў? Не вельмі спяшаўся, відаць, па ўсім. Ёсць версія, што праваслаўныя ваяры вялікага княства Літоўскага, якія былі ў асноўным прадстаўлены ў войску Ягайлы, адмовіліся змагацца супраць адзінаверцаў, але, як паказвае практыка, баявыя дзеянні супраць адзінаверцаў былі вельмі шырока распаўсюджаны. Таму гэта такая прыгожая версія, але яна наўрад ці адпавядае рэчаіснасці. Хутчэй за ўсё, Ягайла проста так спяшаўся. Яму было зручна, каб усе бакі, у тым ліку і саюзніцкія, аслаблі ў выніку гэтай бітвы, а ён ужо мог вырашаць з улікам таго, што ён захаваў войска. Хто там пераможа, ну, неважна. Галоўнае, што усе, хто ўдзельнічаў у бітве, яны будуць аслаблены. І гэта вельмі працавала на руку самого Ягайлы. Таму сітуацыя спецыфічная, але справа ў тым, што дзядзька Кейстут быў незадаволены дзеяннямі Ягайлы, і ў выніку ў 81 годзе ён захапіў Вільню, захапіў сталіцу Вялікага княства Літоўскага і растлумачыў пляменніку, як варта сябе весці. Па сутнасці, ён узяў уладу ў свае рукі, стаў вялікім князем афіцыйна, а Ягайле аддаў радавыя ўладанні яго адца, яго бацькі, Віцебскі крэва. Такім чынам, Ягайла афіцыйна з 81 года становіцца князем Віцебскім. Гэта ўжо, калі раней мы маглі казаць, што там кіравала
Маці гэта было ўладанне, цяпер вось ужо Ягайла афіцыйна, і гэта бясспрэчна. Таму гэты князь, незалежна ад таго, што ён вельмі своеасабліва ацэньваецца ў гісторыі ў залежнасці ад сваіх далейшых палітычных дзеянняў, таму пакінуў ён след спецыфічны, але ў той жа час ён з'яўляецца заснавальнікам дынастыі Ягелонаў, якая кіравала і ў Польшы, якая кіравала ў Чэхіі. Таму вялікі ўплыў на еўрапейскім кантыненце ў пэўны час яна мела. Так што вось такі выхадзец з віцебскага краю, з віцебскай зямлі. Наконт далейшага лёсу, тут ізноў ж такі Ягайла з аднаго боку з ім паступілі вельмі міралюбіва, можна сказаць, таму што яго пазбавілі ўлады, але пры гэтым не пазбавілі жыцця, больш таго яму пакінулі ўдзел. Дзе ён мог кіраваць, дзе ён мог ажыццяўляць палітычную дзейнасць, але, як паказала практыка, з ім гэтага, напэўна, для кейстута, з ім гэтага рабіць не варта было, таму што, па сутнасці, Ягайла адразу пачынае шукаць саюзнікаў у барацьбе з дзядзькай. І нягледзячы на тое, што спачатку быццам бы ён прымірыўся з гэтай пазіцыі, ён усё гатовы быў рэалізоўваць і дзейнічаць сумесна, але ён збірае войска, ён шукае падтрымку, ізноў знаходзіць сярод крыжакаў у тым ліку і захоплівае ў палон дзядзьку і бярэ сталіцу Вялікага княства Літоўскага таксама ізноў у свае рукі. І вось тут адбываюцца славутыя падзеі, звязаныя з другім радавым уладаннем Альгерда, Скрэва, у Крэўскім замку, калі Кейстут, вялікі князь Кейстут і яго сын Вітаўт апынуліся ў палоне, Кейстут быў забіты. Тут ужо уладу дзялілі не проста так, што аддаючы які-небудзь рэгіён. Але як сведчыць таксама версіі, што Ягайла спрабаваў, скажем, паказаць гэта як самагубства. Можна было і самагубства, але зразумела, што проста так Кейстут, ён тройчы збег з палону ў крыжакаў, але ад пляменніка збегчы не змог. Але змог яго сын. І тут таксама цікавая вельмі сітуацыя. Звычайна нам распавядаюць цікавую легенду пра тое, як Вітаўт збег з палону, калі жонка прыйшла са служанкай у Крэўскі замак, у вежу Крэўскага замка княжую, дзе ён утрымліваўся. Потым жонка выйшла са служанкай, правда, аказалася, што ў выглядзе служанкі быў вялікі князь. На той яшчэ момант не вялікі князь, але князь Вітаўт, сын Кейстута. Тут узнікае адразу некалькі пытанняў. Як выглядаў князь, калі яго можна было пераблытаць са служанкай, ці як выглядала служанка у жонкі Вітаўта, таму што, ведаеце, у вязніцы князь гэта ўсё ж такі мужчына, гэта хутчэй за ўсё на твары прысутнічалі ці барада, ці вусы. Тут і больш таго, калі ён утрымліваўся ў гэтай вязніцы, яму было не да якіх-небудзь касметычных працэдур. Таму пытанні ёсць. Ці пытанне ўсё ж такі, у якім стане былі ахоўнікі, калі гэта пераблыталі, і гэта найбольш верагодная ўсё ж такі версія. Калі можна было збегчы, дамовіўшыся з тымі, хто ахоўваў. І гэта такі найбольш характэрны для сярэднявечча сюжэт. Таму, тым не менш, вось гэтая версія з перапрананнем, яна гуляе, канешне, штосьці яскравае, але легенда не вельмі вытрымлівае гістарычнай крытыкі. І самае смешнае, што з Крэвам гэта пераапрананне ў чымсьці звязана двойчы. На гэта ніколі не звяртаў увагу, але ў мінулым годзе праходзіла канферэнцыя, і вось прыгадалі тое, што Крэва падчас Першай сусветнай вайны наведваў на той момант военный міністр, а потым старшыня часовага ўрада Керенскі, з якім таксама звязана легенда, быццам бы падчас ужо іншых кастрычніцкіх падзей ён збег, таксама перапрануўшыся ў жанчыну. Таму, можа, тут тэндэнцыя з Крэва ідзе. Гэта такі гістарычны жарт, але тым не менш пэўныя асацыяцыі ўзнікаюць. Хаця і тут таксама больш спецыялістаў кажуць, што гэта легенда, якая ўжо як такое з супрацьлеглага боку, каб паказаць праціўніка ў негатыўным свеце, вось таксама гэта прыдумалі. Таму хто яго ведае, але тым не менш з Крэвам такая цікавая гісторыя атрымалася. Таму, па сутнасці, пасля гэтых падзей Ягайла ізноў вяртае ўладу сабе ў Вялікім княстве Літоўскім, і па сутнасці Віцебск застаецца за яго маці і застаецца да смерці маці. І маці вельмі
актыўна ўмешвалася ў палітычнае жыццё дзяржавы. Больш таго, якраз Ульяна, як сведчаць асобныя крыніцы і публікацыі даследчыкаў, хутчэй за ўсё канкрэтна абмяркоўвала магчымы палітычны саюз Великага княства Літоўскага і Великага княства Маскоўскага на той момант. Прычым гэты саюз мог быць заключаны праз заключэнне дынастычнага шлюбу паміж жонкай Змітрая Данскога Софіяй і, адпаведна, Ягайлам. Таму, вось, маці шукала свайму сыну добрую жонку. Причем такую жонку, как можно было вырашить одразу несколько питаний. Но вообще вот эта история, что женщина так влиятельна в политике, это скорее исключение. Далёка не факт. У нас гісторыя шмат прыкладаў, калі жаночы след актыўна прысутнічае, і людзі аказваюць, не людзі, так, людзі, але канкрэтнага пола аказваюць уздзеянне на палітычнае жыццё дзяржаў і цэлых нават рэгіёнаў асобных кантынентаў. То есть это не всегда, что там в тени князя. Ну, тут якраз можна было і ў цені знаходзіцца, але тым не менш актыўна праводзіць сваю пазіцыю. Ну, зараз мы бачым яшчэ на экране бачым яшчэ адну жонку Ягайлы, пра якую, дакладней, ён яшчэ у нас не жанаты, але гэта жонка чацвёртая, да якую мы крыху пазней падыдзем, Соф'я Гальшанская, але яна мае прамое дачыненне да віцебскай зямлі і, галоўнае, да палітычнага жыцця рэгіёна. І, зноў ж такі, не толькі Великага княства Літоўскага, але, галоўнае, да віцебшчыны і адлюстроўвае значэнне ролі жанчыны ў гісторыі. Калі з Соф'і ўсё ж такі, з Соф'і Маскоўскай не атрымалася, раптоўна з'явіўся новы варыянт, з польскай спадчыніцай трону, таму што ў Польшы ў гэты момант памірае Людовік Анжуйскі, прадстаўнік новай польскай дынастыі, які зноў ж такі не пакідае пасля сябе наследнікаў. У сувязі з тым, што няма каму перадаць уладу ў спадчыны, ёсць толькі дачка, на гэты момант з'яўляецца магчымасць з'яўлення новага шлюбнага саюзу, прычым палітычнага саюзу, дынастычнага саюзу паміж Польшай і Вялікім княствам Літоўскім. І гэты варыянт быў рэалізаваны. Дарэчы, калі б саюз быў з Вялікім княствам Маскоўскім, пра што гаворка вялася, і дзе Ульяна адыгрывала вялікую ролю, тады б язычніцкая вярхушка Великага княства Літоўская, якая была, ну там былі і праваслаўныя, але тыя ж літоўцы збольшага былі яшчэ язычнікамі. Яны павінны былі, згодна з гэтымі умовамі, прыняць праваславе. У сувязі з тым, што рэалізаваўся іншы варыянт, прыйшлося прыняць каталіцтва. І па сутнасці былы князь Віцебскі становіцца адначасова вялікім князем літоўскім і каралём польскім. І тут вось гэта ўсё прывяло да карэнных зменаў у палітычным жыцці Вялікага княства Літоўскага, і гэта, ў прынцыпе, абумовіла далейшы лёс. Але калі ўсё ж такі звярнуць увагу на тое, што адбывалася ў Віцебску яшчэ да 1391 года, па іншых крыніцах, ну, часам прыгадваю, 92-93, знаходзілася сама Ульяна Цвярская. Гэта было яе ўладанне. Потым яна прыняла пострыг, і дзякуючы рэстаўрацыі ў Спаса-Преображенскай царкве ў Полацку мы дакладна ведаем дату яе смерці, таму што там ёсць шмат графіці, і на адной з графіці канкрэтна фіксуецца, калі яна памірае. Адзінае, што год не называецца, але год ужо ўсё ж такі адштурхоўваецца ад летапісных паведамленняў, таму гэта 17 сакавіка 1391 года. Гэта дата смерці Ульяны Цвярской. Але невядома дагэтуль, я так разумею, дакладна месца пахавання. З месцам пахавання называлася часам, у крыніцах сустракаецца, што яе паклалі ў пячорах у Киеве, хаця яна магла з улікам, зноў ж такі, манастыр быў тут, манастыр быў у Полацку. Тут варыянты маглі быць. Таму дзе Ульяна знаходзіцца, дзе парэшткі, на вялікі жаль, мы адназначна сказаць не можам. Адзінае, што мы можам сказаць, што ў гэты момант на палітычную арэну выходзіць яе адзін з малодшых, а хутчэй за ўсё малодшы сын, Свідрыгайла. Свідрыгайла, які на момант смерці бацькі быў вельмі малы.
І па сутнасці вось у пачатку 90-х яму было каля 20 гадоў. Ён пачынае праяўляць толькі актыўную палітычную дзейнасць. Ну, тут таксама цікавыя акалічнасці. На момант смерці бацькі, дакладней на момант нараджэння Свідрыгайлы Альгерду ўжо было пад 70 гадоў, таму нездарма ён не ўжываў алкаголю і вёў здаровы лад жыцця, што засведчана ў летапісе, таму, магчыма, і так шмат дзяцей пасля сябе пакінуў, у тым ліку ў такім сталым узросце. Говорят, что ЗОЖ сейчас в моду только вошел. Тут вылучаліся асобныя персонажы з улікам таго, што князь сапраўды... Але Свідрыгайла пайшоў не ў бацьку са здаровым ладам Са здаровым ладам жыцця і з колькасцю дзяцей, таму што там усё вельмі спецыфічна, але затое ён апраўдваў сваё імя. Ну, наконт імя, дарэчы, звычайна все ж таки імя Свідрыгайла адназначна гэта балцкае імя, якое зараз мы, дарэчы, можам бачыць самого Свідрыгайлу, той самы князь, які сустракаецца ў рабоце Гваніне, былога каменданта Віцебскага замку. Ну, гравюра значна пазнейшая зроблена, але, магчыма, у чымсьці візуальна князь супадае, хаця наўрад ці гэта. Тут толькі пра Альгерда можам казаць, таму што і Гваніне, і Стрыкоўскі яны маглі бачыць партрэт Альгерда ў Віцебску, які вісеў у храме святога Міхаіла. Таму вось гравюра Альгерда, калі ўсё ж такі хтосьці задаваўся пытаннем, ну, тыя, хто бачыў гэты партрэт, яны маглі ўздзейнічаць на мастака. Пра Свідрыгайлу мы гэтага не скажам, таму, хутчэй за ўсё, гэта ўсяго толькі версія. Але са Свідрыгайлам цікавы іншы аспект. Вельмі часта можна ўбачыць, што быццам бы ён быў ахрышчоны ў праваслаўе, яго імя ў праваслаўі было Леў. Гэта версія не пацвярджаецца крыніцамі, і больш таго, спецыялісты знайшлі, адкуль гэта версія пайшла. А пайшла яна з адной простай памылкі. Калі ў дакументах Сойму на той момант яшчэ нават не Рэчы Паспалітае, Великае княства Літоўскае, 1565 года пазначана, прыгадваецца прывілеі князя Льва Галіцкага і Свідрыгайлы, і Леў і Свідрыгайла пішуцца праз Коску. У наступным дакуменце 66-го года Коска гэта прапушчана. І атрымалася, што князя Льва Свідрыгайла. На гэта не звярнулі ўвагу, не супаставілі дакументы, і з 18 стагоддзя пачала гуляць у гісторыі версія, што імя ў хрышчэнні, у праваслаўі якраз... Але гэта, версія, яна не адпавядае рэчаіснасці. Можа, ён і быў ахрышчаны з улікам пазіцыі ўсё ж такі самой Ульяны, якая прытрымлівалася праваслаўе, але імя мы не ведаем. Гэта факт. Таму будзем казаць адно, што версія са Львом, яна неправільна. Дарэчы, цікава само імя Свідрыгайла, як яго толькі не пішуць у старажытна-беларускіх крыніцах. Там Швідрыгайла, там самыя розныя варыянты, у прынцыпе, каля 11 можна налічыць. Таму з напісаннем былі праблемы, імя не зусім звыклае для вымаўлення. А вот имена, о которых мы сейчас говорим, они имели какое-то значение? Как часто, вот, когда скандинавские имена разбираешь, там, тоже выясняется, что... Значение было, и, в принципе, калі глядзець літоўскую мову ці балцкія мовы можна знайсці карані, але гэта тут трэба ўжо звяртацца да спецыялістаў. Это больше лингвистическая, да, такая. Дарэчы, з імёнамі тая ж самая сітуацыя з Егайлай. Мы яго зараз заўсёды называем Егайла, хаця ён меў праваслаўнае імя, калі ён быў ахрышчаны, і ён меў каталіцкае імя, калі стаў ўжо каралём польскім, Уладзіслаў. Але у беларускіх крыніцах імя Уладзіслаў не сустракаецца нідзе. Яго называюць, як раней называлі, так і называюць вось гэтым балцкім імем Ягайла, якое пайшло ад бацькі. Таму тут сітуацыя спецыфічная і заблытаная. Са Свідрыгайлам
Гэты князь пакінуў значны след у гісторыі Віцебска, таму што, як паказвае практыка, ён трымаўся за гэты горад. Для яго гэта было радавое ўладанне бацькі. Ён разлічваў на падтрымку мясцовых жыхароў. Віцебляне, ў прынцыпе, адказвалі яму ўзаемнасцю. Яны падтрымлівалі князя. І тут адразу мы выходзім на такую падзею, як Віцебская вайна. Вайна 1392-93 гадоў. Вайна, якая для горада адыграла важнае значэнне, але на вялікі жаль мае вельмі нешмат крыніц, якія могуць праліць свет на тое, што як адбывалася. Хаця ў крыніцах дакладна зафіксавана, з чаго ўсё пачалося. Ўсё пачалося з таго, што на гэты момант у вялікім княстве літоўскім пасля супрацьстаяння Вітаўта і Ягайлы новым вялікім князем становіцца Вітаўт, які прызнае пэўную залежнасць ад Ягайла, але па сутнасці пачынае праводзіць сваю самастойную палітыку. А Ягайла вымушаны быў прызнаць яго вялікім князем, а сам пакінуў за сябе толькі польскі трон. І дзеля таго, каб умацаваць свае пазіцыі, дзеля таго, каб цэнтралізаваць дзяржаву, ён стварае сваю вертыкаль улады. Замест мясцовых удзельных князёў, якім улада перадавалася ў спадчыну, ён ставіць сваіх намеснікаў. Ён, па сутнасці, адмяняе вось гэту перадачу ўлады ў спадчыны за выключэннем невялікіх дробных княстваў, дзе гэта былі невялікія родавыя ўладанні, яны асабліва не ўплывалі на агульную палітычную стабільнасць, на кшталт княства Друцкага. І ў Віцебск быў прызначаны новы намеснік Фёдор Весна. Прычым тут увогуле цікавая акалічнасць. З аднаго боку прызначае Вітаўт свайго намесніка, але намеснікам становіцца былы сакольнічы Ягайлы, прычым сябра Ягайлы, чалавек Ягайлы. У выніку мы бачым, што хутчэй за ўсё Вітаўт быццам бы і праводзіць гэту палітыку цэнтралізацыі, але у тых уладаннях, якія належалі яго стрыечнаму брату, ён дазваляе яму выбраць самому стаўленіка. І з Фёдорам Веснай паступілі не вельмі добра жыхары Віцебска. А паступілі вельмі недобра, таму што князь Свідрыгайла вырашыў, што Віцебск павінен належаць яму. Як так? Родны брат, істарычны брат аддалі Віцебск камусьці невядомаму, калі яму павінна належаць гэта княства. У выніку Свідрыгайла захапіў Віцебск, як захапіў, жыхары самі яго падтрымалі, а Фёдора Весну забілі. Прычым не проста забілі, а скінулі з зубцоў, як апісвае. Я так разумею, што гэта са сцен. Са сцен зубцы гэта сцены каменнага замку. Таму што замак на той момант быў каменны, і гэта зафіксавана ў тым ліку і ў дакументальных крыніцах. А то часам у інтэрнэце пішуць, пакажыце мне, дзе гэты замак, калі ад яго нічога не засталося. Дакументальных крыніц дастаткова, у тым ліку вось гэта сведчанне шматлікіх летапісаў пра забойства Фёдора Весны. Яго скінулі і забілі. Па сутнасці гэта было супрацьстаянне, дакладней, гэта адкрытае выступленне супраць цэнтральнай улады, супраць Вітаўта і супраць Ягайлы. У выніку Вітаўт вымушаны, больш таго, віцеблян падтрымалі яшчэ жыхары Друцка і Оршы, якія далучыліся і падтрымалі Свідрыгайлу. Атрымалася, што ён узяў пад свой кантроль значную частку сучаснай Віцебскай вобласці. І зразумела, што з гэтым штосьці трэба было рабіць цэнтральнай уладзе, якой трэба было усталяваць зноў ж такі сваю вертыкаль улады і рэалізоўваць сваю палітыку. Вітаўт вымушаны быў сабраць войска і пайсці на мяцежнага князя. Спачатку ён падышоў да Друцка, жыхары Друцка зразумелі, што выйсці няма. Лепей дамовіцца? Лепей дамовіцца, прызналі васальную залежнасць, прызналі ўладу Вітаўта і перайшлі на яго бок. Орша крыху супраціўлялася, але была ўзята. І пасля гэтага дзесьці у лютым 1393 года войска Вітаўта падышло да Віцебска і пачалася 4-тыднёвая асада, якая падрабязна апісана. Больш таго, ёсць і ілюстрацыя. Ілюстрацыя зроблена ўжо сучасным мастаком Татарнікавым, але яна вельмі добра адлюстроўвае рэчаіснасць, выгляд самого замка. Вось мы якраз можам бачыць праз замкавы ручай, верхні замак, ніжні замак. Гэта прыкладна, калі глядзець з вуліцы сучаснай Леніна, з горкі. Выглядала б так. І мы бачым тут, калі войскі Вітаўта ўзялі ніжні замак і штурмуюць верхні замак,
Прычым па апісанні Страйкоўскага штурм адбываўся і ў дзень і ў ноч. Па сутнасці гэта войска было добра падрыхтавана і яна штурмавала каменныя замкі. Прычым гарматы ў тым ліку стаялі і на сучаснай дабравечнацкай царкве, таму што гэта дапамагала прасцей прабіваць сцены. У выніку сцены былі ўсё ж такі прабіты, часткова парушаны, і замак быў захоплены. Свідригайло вымушаны быў здацца і прызнаць прызнаць уладу Вітаўта. Цікава, што самого Свідригайло яму нічога за гэта не было, за тое, што актыўна супраціўляўся, але тыя жыхары Віцебска па ўскосных сведчаннях, якія падтрымалі Свідригайлу, вельмі моцна за гэта пацярпелі. Ну і сімвалічна, амаль месяц горад трымаўся. Таму тут свае нюансы ёсць. Гэта да пытання магутнасці крэпасці. Тым больш, і, дарэчы, цікавы факт, гэта па сутнасці першы вядомы прыклад прымянення артылерыі на землях Вялікага княства Літоўскага пры штурме магутных фартэц і крэпасцяў. Ну, такое сабе тут быць першымі. Вітаўт і Віцебск увайшлі ў гісторыю ў гэтым плане. І ёсць яшчэ адзін цікавы нюанс. Справа ў тым, што і Алексей Сапунов і многія іншыя даследчыкі, асабліва аўтары 19 стагоддзя, не толькі 19-го, апісваюць два штурма Віцебска. У 93-м, у 1393-м і ў 96-м. Але ёсць цікавыя акалічнасці. Яны ў апісанні амаль ідэнтычныя. Гаворка вядзецца толькі ці 30 дзён, ці 4 тыдні. І нават месяц там супадае таксама. Там усё супадае. І супадае, і як штурмавалі. Ну, крыху пэўныя акалічнасці, там пазіцыя жыхароў Віцебска, якія быццам бы здаліся, ці горад адкрыўся, ці Свідригайло сам здаўся. Але вельмі шмат супадзенняў. Ведаеце, наўрад ці б яны праз 3 гады пусцілі князя ізноў. Большасць сучасных даследчыкаў схіляецца адназначна да таго, што гэта блытаніна, якая патрапіла ў гістарычныя крыніцы з-за неправільнага датавання. Двойчы адны і тыя ж падзеі на працягу 3 год не маглі так паўтарацца, як у фільме «Дзень сурка». Зноў, усё так, усё ідэнтычна. Больш таго, дарэчы, у абароне Віцебска актыўна ўдзельнічалі крыжакі. Таму што гэта былі адны з галоўных саюзнікаў Свідригайла ў яго барацьбе за ўлады. Прычым ён звяртаўся да іх не аднойчы. Ён рэгулярна да іх звяртаўся. Часта былі ў Віцебску. А потым яшчэ і да татар, ну там вельмі спецыфічныя адносіны, але гэта такія эпізадычныя саюзнікі, таму Віцебск абаранялі жыхары Віцебска разам з крыжакамі. Гэта варта прызнаць. Штурмаваў яго і фактычна знішчаў сцены і ніжняга і верхняга замка вялікі князь Вітаўт. Дарэчы, пасля гэтага прыйшлося на тым месцы, дзе яны ўварваліся, хутчэй за ўсё, верхні замак зрабіць. Там не было вежы, але прыйшлося яе зрабіць, якая фіксуецца ў далейшых дакументах. Вось тут у нас вельмі разыграліся такія падзеі яскравыя. Зробім невялічкі перапынак і паглядзім, наколькі яскравыя падзеі ў нашай афішы ў Віцебску. Перамозе ў Вялікай Адчыннай вайне прысвяціў выставу музей сучаснага мастацтва. У экспазіцыі прадстаўлены работы Александра Салаўёва з фондаў музея Марка Шагала ў Віцебску, маляўнічыя графічныя работы Александра Александровича, удзельніка партызанскага руху франтавіка. Гэта не проста тэматычныя карціны, а эмоцыі, выражаныя фарбамі. Мужнасць, гераічнасць барацьбы, трагедыя непазбежных страт і светлая памяць пра загінуўшых складае аснову прадстаўленых работ мастака. Выставка дизайнера Людмилы Таракановой открылась в ратуше. Проект посвящен исследованию визуального языка через один из ключевых художественных элементов – линию. В работах автора линия формирует силуэт, определяет структуру и раскрывает характер дизайнерской одежды. Художницы Инесса Свиридова и Татьяна Дасилва представили свое видение женственности. Многогранный образ раскрыт в экспозиции «Женский взгляд. Две грани вдохновения». Инесса Свиридова работает в широком спектре техник – масляной живописи, акварели, гобелена и пастели. Татьяна продолжает тему женских ипостасей в искусстве куклы. В художественном музее «Заключительные дни» открыта выставка акварелей к 85-летию Феликса Гумина, выдающегося акварелиста Беларуси, яркого представителя и лидера уникального феномена Витебской школы акварели. Экспозиция раскрывает его мастерство, многогранность, новаторство и неиссякаемый творческий потенциал, а также значительный вклад в развитие акварельной живописи как самостоятельного направления искусства.
Городская выставка детского творчества проходит на Чайковского, 5 в культурно-историческом комплексе «Золотое кольцо Витебска, Двина». 54-й раз свои работы представляют воспитанники объединений по интересам. Музей экспериментальных наук представляет в ратуше необычную интерактивную выставку «Экспериментус». Проект создан в формате семейного досуга, где каждый посетитель может самостоятельно взаимодействовать с экспонатами, трогать, вращать, запускать механизмы. В Музее истории частного коллекционирования проходит выставка авторской коллекции Натальи Поликарповой. В уникальном мире миниатюр художницы и художницы-миниатюристки каждая деталь проработана с высокой точностью и художественным мастерством. Мы працягваем нашу размову про Витебск и Витебск про Альгердовичей. Так, з Вітаўтам мы разобраліся, ну пакуль што, са штурмам замкаў. Таму па сутнасці, дзякуючы Свідригайлу, жыхары Віцебска любілі, але спачатку першы раз, і, як аказалася, не першы, горад прыйшлося штурмаваць, і горад вельмі моцна пацярпеў. Прычым пацярпела тая самая фартэцыя, той самы замак, які быў створаны яго бацькам і яго маці, які ў далейшым асабліва не вельмі рамантаваўся. Таму тут сыночак постарался. Тоже можно сказать, что уже был заложен этот механизм разрушения этого замка. В принципе, в тот момент. По сутности, так. Тот, который до нас не дошел сегодня. Ну, тому што часу таксама трэба было шмат, каб гэта ўсё аднавіць. І ці аднаўлялі. Галоўнае, гэта асобная тэма, але наконт, калі праз некалькі стагоддзяў нават шукалі муляроў дзеля таго, каб проста падтрымаць асобную вежу, і прыйшлося іх замаўляць з Рыгі. Просто тут нават не было спецыялістаў. Замак адназначна будавала нейкая знешняя артэль, якая будавала ў тым ліку і Крэўскі замак, хутчэй за ўсё тыя ж самыя людзі потым доўгі час працавалі на Віцебску. Шабашнікі. Ну, як ёсць. А потым падтрымліваць, пытанне, адсутнасць спецыялістаў. Таму будавалі ўжо і аднаўлялі як маглі. Гаворачы далей пра Альгердавічаў і пра ролю якраз тых князёў, якія нарадзіліся на Віцебшчыне ў Віцебску, варта ізноў звярнуцца да Ягайлы, і тут вось цікавая новая акалічнасць вымалёўваецца, таму што калі у яго з Соф'яй маскоўскай не атрымалася, дык з іншай Соф'яй ужо атрымалася. Соф'я Гальшанская. Справа ў тым, што калі ў бацькі было шмат дзяцей і шмат сыноў, у Ягайлы з гэтым была пэўная праблема. У яго было, вось мы бачым Соф'ю Гальшанскую, чацвёртую яго жонку, але справа ў тым, што да Соф'і Гальшанскай у яго было 3 жонкі, ад якіх нарадзілася толькі 2 дачкі, прычым ад першых 2 шлюбаў. А гэта ставіла пытанне, што ізноў няма спадчынніка. Ягайлу бралі дзеля таго, каб вось новы князь прыйшоў, каб адначасова заключыць саюз з вялікім княствам літоўскім. Ну і плюс спадзяваліся, што ў яго будуць сыны, і далей праблема з перадачай улады ў Польшы не ўзнікне. Яна ўзнікла. Князю ўжо было шмат гадоў, 3 жонкі прыйшлося пахаваць, а ёсць толькі 2 дачкі. І ў 1421 годзе, пасля ўзяцця Смаленска, ён разам з Вітаўтам вяртаўся праз Віцебскую зямлю, праз Друцк. І ў Друцку яму спадабалася юная 18-гадовая княжна Соф'я Гальшанская. А яму гадоў 60, дзесьці так, прыкладна. Якая на той момант знаходзілася ў свайго дзядзькі пасля смерці бацькі у Друцку, у князя Друцкага. Адразу яны з Вітаўтам парашалі, і ён вырашыў ажаніцца на Соф'і. Чаму гэта адбылося? Адбылося, па-першае, лічылася, што у Польшы была такое меркаванне, легенда, не легенда нават, гэта больш, як гэта правільна назваць. Справа ў тым, што лічылася, што ад шлюбу вельмі сталых мужчын з юнымі дзяўчынамі нараджаюцца шмат дзяцей, у першую чаргу хлопчыкі. Не ведаю, як гэта ў рэальнасці, але ў дадзеным выпадку гэта спрацавала. Праўда, прыйшлося выдаць замуж не толькі саму Соф'ю Гальшанскую, але і старэйшую сястру
якой хутка знайшлі мужа, таму што па традыцыях шляхты таго часу лічылася, што калі спачатку выходзіць малодшая з сясцёр, гэта другая, яе ўжо ніхто не возьме, яна будзе старай Гэта, дзевай. дарэчы, не толькі ў шляхты, гэта нават і ў простых людзей таксама, і даволі працяглы час гэтыя традыцыі захоўваліся. Ну, таму знайшлі адразу мужа і старэйшы. Повезло так повезло. Усё вырашылі без іх удзелу. А Соф'я Гальшанская становіцца новай жонкай Ягайлы. Ну, конечно, гэта выклік. Не все былі задаволены, асабліва не все былі задаволены ў Польшы, але тым не менш здолелі дабіцца таго, каб яна стала новай каралевай. А галоўнае, што яна нарадзіла ўсё ж такі 3 сыноў. Адзін памёр у малым узросце, другі, які атрымаў імя Ягайлы, каталіцкае пасля хрышчэння Владзіслаў, ён таксама стаў Владзіславам у далейшым стане каралём польскім, а трэці сын Казімір, ён стане вялікім князем літоўскім, а затым і каралём польскім таксама. Таму тут ужо было наканавана. Ну, праўда, Владзіслаў падчас бітвы пад Варнай знік, прычым, ну, лічыцца, што кароль загінуў, не проста загінуў, яго цела нават не знайшлі. Дарэчы, тое, што не знайшлі цела, потым парадзіла разнастайныя версіі цікавыя, што ён збег там. Дайшло нават да таго, што амерыканскі гісторык партугальскага паходжання Роза да Сілва апублікаваў цэлае даследаванне, цэлую кнігу на англійскай мове, дзе даказвае, што Уладзіслаў Ягайлавіч збег, потым жыў у Еўропе, а потым у яго нарадзіўся сын. І гэтым сынам з'яўляецца Хрыстафор Калумб. Ну, гэта вельмі такая спецыфічная версія, гэта закруцілі сюжэт. Але гэта пытанне, наколькі можна закруціць сюжэты, часам куды гісторыкі ў межах такой канцэпцыі сусветнай змовы і гэтых сенсацый даходзіць. Ну, ён, праўда, аргументуе, там даказвае, больш таго, ён спрабаваў нават дабіцца, каб узяць ДНК у магчымых родзічаў і супаставіць. Ну, чалавек настолькі верыць у сваю версію, таму мы яго агучылі не таму, што мы у яе верым, а таму, што яна вельмі цікавая, яскравая, гараченькая такая. Не больш таго, хаця хто яго ведае, хай даказвае, хай спрабуе знайсці новыя доказы, але тым не менш. Тым не менш вернемся да нашых усё ж такі віцебскіх спраў. Так што друцкая княжна, якая адначасова мае і друцкае і гальшанскае паходжанне, стала каралевай польскай разам з віцебскім князем. І, па сутнасці, тая дынастыя Ягелонаў, якая потым кіравала ў Польшы і ў асобных іншых еўрапейскіх дзяржавах, яна мае прамое дачыненне да нашай зямлі. Ну, праўда, не ўсе з іх вельмі добра паступілі ў адносінах да сваёй былой роднай зямлі, але гэта зусім іншая гісторыя. Давайте вернемся лепей, ну, Ягайлу больш кранаць не будзем, амаль не будзем. Вернемся да Свідригайлы, таму што ён мае прамое дачыненне да Віцебска, ну, паспрабуем паспець. Свідригайла ізноў вярнуўся часткова ў Віцебск, але адбывалася гэта ў вельмі спецыфічных падзеях. Спачатку ён умудрыўся прасядзець 9 гадоў у турме, у крамянецкай турме, таму што яго дзеяннямі быў незадаволены ні Ягайла, ні Вітаўт. Там увогуле былі вельмі цяжкія адносіны, нават не пасля Віцебскай вайны яшчэ. Але з палону і з турмы яго вызвалілі не проста па міласці, а яго вызвалілі праваслаўныя князі, якія па сутнасці захапілі горад дзеля таго, каб вызваліць Свідригайлу. Таму гэты авантурны князь на самой справе, ён яшчэ умудрыўся збегчы з дапамогай сваіх прыхільнікаў. І па сутнасці ён з'яўляўся такім нефармальным лідарам праваслаўнай партыі ў Вялікім княстве літоўскім, якія выступалі супраць актыўнага пашырэння правоў каталікоў, каталіцкіх феадалаў у першую чаргу. Свідригайла чакаў свайго часу, хаця адносіны з Вітаўтам і з Ягайлай ён здолеў палепшыць, там хто толькі не ўмешваўся, яны нават ажыццяўлялі сумесныя паходы, хаця з Вітаўтам цяжэй за ўсё гэта адбывалася. Але ўсё атрымалася больш-менш стабільна да смерці Вітаўта. Вітаўт памірае, у яго няма спадчыннікаў. І тут пачынаецца новая барацьба за ўладу, і галоўнае, што тут актыўна ў справу пачынаецца ўмешвацца Польша, якая ўвогуле спрабуе, ну, былі быццам бы саюзнікі, але яны спрабуюць захапіць частку тэрыторыі ВКЛ. Выступаючы супраць гэтага, праваслаўныя эліты Вялікага княства літоўскага новым вялікім князем абвяшчаюць Свідригайлу.
І починається новий воєнний конфлікт, який часом називають громадянським конфліктом, громадянською війною. Хоча громадян на той момент не було, тому це не самий лепший термін. Це хоча феодальне супротистояння різних політичних груповок, різних феодальних груповок, причому поділених збільшого все ж Ну, таки. это не просто народ, люди поміж собою, а все ж таки Гэта феодальная верхушка. груповка. Ну, часам ёсць яшчэ цікавая назва «Свідригайловы войн». Я думаю, гэта адпавядае рэчаіснасці. І тут з Віцебскам адбываецца некалькі цікавых падзей. Віцебск, па сутнасці, становіцца сэрцам і сталіцай Свідригайла, таму што ён здолеў сканцэнтраваць вакол сябе значныя сілы. Ён якраз тут збіраў сілы для таго, каб ажыццяўляць супрацьстаянне супраць другога прэтэндэнта на трон великакнязькі, супраць Жыгімонта Кейстутавіча. Але з Віцебскам, нават не з Віцебскам, у барацьбе Свідригайла не все было так проста. Чамусьці рашаючыя бітвы ён умудраўся прайграваць. Спачатку яго спрабавалі забіць у Ашмянах, прычым фактычна гэта быў амаль удалы замах. Князь здолеў збегчы з некалькімі сваімі бліжэйшымі людзьмі з абкружэння. Яму прыйшлось нават пакінуць цяжарную жонку. Але ён збег, ён апынуўся ў тым самым Віцебску, дзе яго падтрымалі жыхары Віцебска, дзе яго падтрымалі жыхары Полацка, дзе ён, у прынцыпе, сабраў яшчэ вялікую кааліцыю, там прысутнічалі асобныя рускія князі, там ізноў далучыліся крыжакі стабільна. Да яго ішлі татары, праўда, з татарамі не все так атрымалася. Спачатку асобныя крыніцы пішуць, што яны ішлі, потым хан сказаў, што не паспеў. Снеги вялікія. Снеги вялікія былі, ну гэта такая адмазка ўвогуле класічная. І у Віцебску больш таго, у 1433 годзе асобныя гісторыкі кажуць пра абвяшчэнне так званага Віцебскага маніфеста. Ну гэта прыхільнікі Свідригайлы, яны выказалі свае пазіцыі дзеля таго, каб якраз вылучыць на першае месца тую самую праваслаўную партыю ў складзе Великага княства Літоўскага, а тыя, хто выступаў за пашырэнне правоў праваслаўных феадалаў. Самае смешнае ў гэтым тое, што сам Свідригайла быў каталіком. Адзінае хрышчэнне, якое яго вядома, гэта хрышчэнне па выніках заключэння Крэўскай уніі. Больш, тым не менш, ён узначальваў праваслаўную палітычную партыю. Магчыма, можа, ён і быў ахрышчаны, але гістарычна мы гэта пацвердзіць нідзе не можам. Больш таго, ускосныя крыніцы гавораць якраз пра адваротнае, што ён усё ж такі больш не хрысціўся. Але не шанцавала Свідригайлу, яшчэ раз падкрэслюю, рашучыя бітвы, нягледзячы на тое, што ў яго былі велізарныя сілы, ён сабраў значныя сілы пад Віцебскам, але тыя сілы, калі ён сабраў, ён чамусьці пайшоў ваяваць асобныя ваколіцы памежнай тэрыторыі, але не ісці і не супрацьстаяць галоўнаму войску Жыгімонта Кейстутавіча. Вось гэта пытанне. А калі рашаючая бітва наступала, рэсурсаў ўжо не хапала дзеля таго, каб перамагчы ў гэтай бітве, а галоўнае, што ўсё ж такі праваслаўныя феадалы самі былі паступова становяцца незадаволены дзеяннем Свідригайла і пачынаюць весці перамовы з Жыгімонтам Кейстутавічам. Гэта дакладна пацверджана, з-за гэтага самому Свідригайле прыйшлося па сутнасці сваіх прыхільнікаў забіваць. У таго ж Сапунова мы знаходзім сітуацыю, калі ён піша, што быў забіт кіеўскі князь Міхаіл Гальшанскі, якога проста кінулі ў поруб дзвіны. Таксама з гары ў раку быццам бы бросілі князя Сямёна Гальшанскага. Гэта намеснік наўгародскі, але з апошнім не ўсё так проста. Сучасныя гісторыкі знайшлі, не пацвярджаюць гэта, таму што ён у дакументах прыгадваецца крыху пазней. Недоўга, але пасля вось гэтых выступленняў, калі Свідригайлы ўжо не было на тэрыторыі Віцебскай, не мог ён яго казніць і знішчыць пасля гэтага. Таму там не ўсё так супадае, але адно зразумела, праваслаўная эліта паступова пачынае ад яго адварочвацца. Больш таго, не толькі феадалы, але яшчэ адзін цікавы дзеяч, палітычны і рэлігійны, як мітрапаліт Герасім. З Герасімам... Это жудасная гісторыя. Ну, гісторыя жудасная. Гэта, па сутнасці, быў стаўленік самого Свідригайла, даволі уплывовы палітычны дзеяч, мітрапаліт кіеўскі і ўсяе Русі, ні больш, ні менш. Але ў Смаленску высветлілася, што ён актыўна вёў перамову, тым ліку удзельнічаў у змове супраць Свідригайла і вёў перамовы з Жыгімонтам Кейстутавічам. У выніку Свідригайла, узначальваўшы праваслаўны лагер
феадалу Великакняства Літоўскае нічога лепшага не вырашыў, як спаліць жывым мітрапаліта Герасіма на жыдоўскім камяні ў горадзе Віцебску. Ну, пытанне... А дзе гэты застаўся? Па лакалізацыі назва жыдоўскі камень сустракаецца толькі ў віцебскім летапісу. Потым гэта перапісвае Сапуноў. Адпаведна, указваецца, часцей за ўсё пішуць месца упадзення Віцьбы ў Дзвіну, але пры гэтым называюць замкавую гару. Ці ён усё ж такі на Віцьбе быў, але больш трэба схіляцца да Дзвіны, дзвінары рэгулярна фігурыруе. Магчыма, пад замкавай гарой разумелі Дзвінскае ўзвышша, увогуле верхні замак. Таму, хутчэй за ўсё, камень гэты знаходзіўся дзесьці на месцы ўпадзення Віцьбы ў заходнюю Дзвіну, но, верагодна, якраз дзесьці там, дзе мост, Кіроўскі мост зараз. Ну, месца даволі зручнае, трэба ўлічваць, што горад збольшага ўсё ж такі ён драўляны, калі б яго любое неасцярожнае дзеянне з агнём у драўляным горадзе магло абярнуцца больш, чым сур'ёзным. А тут візуальна з абодвух бакоў гэта можна было ліквідацыю чалавека і спалення чалавека мітрапаліта убачыць. Таму гэта такі быў у назіданне іншым, але не больш таго. Ну і, дарэчы, якраз тут знаходзілася жыдоўская фортка. Выхад з ніжняга замка. Таму, верагодна, назва жыдоўскі камень, яна прывязана вось да гэтага кварталу і да гэтай форты ў ніжнім замку. Ну, якраз дзесьці на месцы сучаснага Кіроўскага моста. Толькі, хутчэй за ўсё, бліжэй да вады. Вось там і з мітрапалітам Герасімам не вельмі добра паступілі. Усё гэта прывяло да таго, што Свідрыгайла вымушаны, потым ён пацярпеў паражэнне пад Велікамірам, і да Віцебска ў 1435 годзе прыйшло войска ўжо сына Жгемонта Кейстатовича Міхаіла, якое прастаяла пад горадам 6 тыдняў. Чарговы не штурм, а асада. Пра штурм, верагодна, гаворка не вялася, хутчэй за ўсё, да штурму войска не было падрыхтавана. Чаму замак і больш таго замак усё ж такі ён быў больш-менш адрамантаваны, ён вытрымаў. Тут, магчыма, спрабавалі ўзяць так і з морам. Але войска знялі, і войска адышло. У наступным годзе, у 1436 годзе, ізноў чарговая асада. На гэты раз віцебляне самі адкрылі вароты. Праўда, крыху згадваюць увогуле доўгую асаду, але жыхары не змаглі пратрымацца, і галоўнае, не было дзеля чаго трымацца. Свідрыгайла вакол ужо не было. Больш таго, тыя людзі, якія актыўна яго падтрымлівалі, менавіта жыхары Віцебшчыны і Полацчыны, якія састаўлялі асноўны касцяк яго войска, яны вельмі моцна пацярпелі ва ўсіх рашаючых бітвах гэтай вайны Свідрыгайла за уладу ў Вялікім княстве Літоўскім. Адпаведна, вялікія страты, ужо асабліва і надзеі не было, і плюс зразумела, што і Жгемонт Кейстатович на гэты момант ужо ішоў насустрач. У выніку знайшлі кампраміс. Так, Свідрыгайла больш у Віцебску не аказваўся, але пры гэтым, па сутнасці, за яго палітычнай актыўнасці, горад тройчы перажыў аблогу. І на гэтым усё. На жаль, я так разумею, яшчэ... Ну ўсё, князь дажыў до 52-го, можна проста пахаваць яго. У 1352-м яго яшчэ палітычная актыўнасць працягвалася. Але ўжо не ў Віцебску. Але ўсе гэтыя падзеі, вось гэтай інтрыгі ні да чаго добрага для Віцебска не давялі. Дзякуй за цікавы аповед. Вось такі серыял віцебскі мы сегодня почули. И это мы затронули всего лишь пару веков буквально. Но на этом мы попрощаемся с нашими телезрителями. В завершении будет еще музыкальный номер от Виктории Лобковской. С вами мы встретимся завтра, поэтому не забудьте включить «Беларусь 4 Витебск» в 19:00. Ну, на сегодня это все. Всего доброго, пока.
царит любовь и вдохновение. Посмотрите вы на небо и вглядитесь в эти дали. Мы об этом вместе так мечтали. Берегите, берегите, берегите землю, люди. Нет дороже мира на планете. Рождены мы все для жизни, миру мир, и скажем вместе, да расставим эту землю нашим детям.